Гатоўнасць тэхнікі, арганізацыя вартавой аховы, фізічны стан механізатараў і вадзіцеляў – усё гэта пад кантролем супрацоўнікаў міліцыі падчас уборачнай кампаніі. Праваахоўнікі штодня праводзяць рэйды, наведваюць сельгазпрадпрыемствы района. В первую очередь обращается внимание это утром на проведение приборного контроля физического состояния водителей, механизаторов. То есть проверяем наличие прибора, обычно это алкотест 203, правильного ведения и заполнения журнала приборного контроля, время проведения приборного контроля, также правильность, то есть если, допустим, водитель проходит, скажем так, в 7:30 приборный контроль, значит, это должна быть цифра, прописанная по путем листе. Падчас аднаго з рэйдаў група завітала ў адкрытае акцыянернае таварыства «Дубрава-2013». Інспектары ДАІ асаблівую увагу надаюць транспартнай дысцыпліне, наяўнасці ў тэхнікі допуску да ўдзелу ў дарожным руху. Правяраюць, ці абсталяваны транспарт светлавой сігналізацыяй, святлоадбіўнымі элементамі. Таксама правяраюць ушчыльненне бартоў грузавых машын, каб пры перавозцы сабраны ўраджай не сыпаўся на дарогу. Акрамя гэтага, супрацоўнікі ДАІ нагадалі, што ўраджай, які перавозіцца, павінен быць накрыты тэнтам. Проверяют и физичный стан работников, работу алкотестеров. Проводим приборный контроль с утра инженерами, как видели, в рабочее время, в рабочую смену и в конце рабочего времени по проезду на метро. На сегодняшний день у нас нет выявленных нарушений. На текущий момент у ОАО «Дубрава» проверено две единицы, которые осуществляют подвозку зерновых культур. Значит, двух транспортных средств имеется технический осмотр и допуск. Значит, правонарушений не выявлено. Наступная кропка маршруту – аграгарадок Гранічы. Тут размяшчаецца адкрытае акцыянернае таварыства «Купала Агра». Інспектор сустрэўся з механізатарамі і кіроўцамі, нагадаў ім пра важнасць выканання правілаў бяспекі, а таксама распавёў пра прафілактычныя акцыі, якія праводзяцца па лініі ДАІ на дарогах Маладзечынскага района. Ход уборачнай кампаніі будзе знаходзіцца на кантролі Дзяржаўтаінспекцыі на працягу ўсяго перыяду яе правядзення. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.